Марына Бондар перавыбрана старшынёй Гомельскага абласнога камітэта Беларускага прафсаюза работнікаў дзяржаўных і іншых устаноў. Такое рашэнне сёння прынялі дэлегаты 25-й справаздачна-выбарнай канферэнцыі галіновага прафсаюза. Аб зробленым і запланаваным матэрыял нашых карэспандэнтаў. Абласная арганізацыя Беларускага прафсаюза работнікаў дзяржаўных і іншых устаноў аб'ядноўвае больш як 18,5 тысяч чалавек. Амаль 93% працуючых у галіне. І хоць у Гомельскай вобласці гэта не самая масавая галіновая прафсаюзная арганізацыя, са сваімі задачамі яна спраўляецца паспяхова. Абарона сацыяльна-эканамічных правоў і інтарэсаў работнікаў, удасканаленне і паглыбленне сацыяльнага партнёрства, павышэнне якасці жыцця членаў прафсаюза. На практыцы гэта дастаткова шырокі спіс праводзімых мерапрыемстваў, ад выязных прававых прыёмаў і вучобы актыву да аказання дабрачыннай дапамогі дзецям-сіротам і ветэранам. Яшчэ адзін накірунак, які дазваляе згуртаваць калектыў актыўны ўдзел у культурна-масавых мерапрыемствах. Прычым размова можа ісці як аб спартыўных спаборніцтвах, так і правядзенні такіх масавых мерапрыемстваў, як спартакіяды кіруючых работнікаў Гомельскай вобласці. Тым больш, што ў рэгіёне ёсць адпаведны вопыт. У свой час работнікі дзяржапарату штогод мераліся сіламі ў валейболе, міні-футболе, настольным тэнісе, а таксама дэманстравалі свае вакальныя і харэаграфічныя здольнасці. Да, это была хорошая традиция, это когда каждый район готовился. Я помню вот это боевое настроение, стремление, кто стремился сегодня лучше выступить. Более того, я хочу сказать, что везде, в принципе, в каждом человеке живет какой-то свой талант. А способность его развить и проявить, это, конечно, заслуживает уважения. Это, безусловно, сплачивает людей, и это создает хорошее настроение, что, следовательно, и влияет в целом на производительность труда. Сярод прыярытэтных накірункаў работы абласной арганізацыі Беларускага прафсаюза работнікаў дзяржаўных і іншых устаноў – развіццё сацыяльнага партнёрства. За перыяд паміж канферэнцыямі заключаны 34 новыя калектыўныя дагаворы з адначасовай экспертызай ўжо дзеючых пагадненняў. Не грэбуюць у галіновым камітэце і сучаснымі тэхналогіямі. Для інфармавання членаў прафсаюза актыўна выкарыстоўваюцца як афіцыйныя сайты, так і сацыяльныя сеткі. Апрача таго, будзе працягвацца практыка абмену вопытам як паміж первічнымі структурамі, так і на міжнародным узроўні. Тут у прафсаюза таксама вялікія магчымасці. Мы наладзілі нашы кантакты з нашымі калегамі з Ізраіля, прафсаюзам госучреждэнні. Очень хорошыя у них там формы, метады работы. Недавно мы также наладили контакты с профсоюзом из Египта, с профсоюзами Египта. Ну и со всеми нашими постсоветскими странами, с нашими коллегами из стран СНГ. Олег Сюнцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».